Добрый день. 100-гадовы юбілей камсамолу супраць ночы расстраляных паэтаў. Шакуючы запіс прымусу гімназістаў да ўступлення БРСМ, улада і зброя ад Лукашэнкі для праўладных моладзевых арганізацый. Гэта сёння мы абмяркоўваем з Дмітрыем Гурневічам, Юрыем Дракахрустам у праскай студыі, а на відэасувязі з Менску Франак Вячорка. Таксама у сённяшняй праграме. Голас народу. А пытанне ў Менску. Як вы ставіцеся да камсамолу? Я комсомолец, в принципе. Я думаю, что раньше оно было, а сейчас его нету. Голос свободы. По-белоруску с Венцуком Вячорком. Сегодня про сенсы слова «свядомый». С какой радости в пока братской Белоруссии эти свядомые скачут со своими русофобскими лозунгами? Сёлета улады Беларусі на агульнанацыянальным узроўні зладзілі маштабнае святкаванне 100-й гадавіны камсамолу. Асаблівым здзекам выглядала супадзенне юбілею 29 кастрычніка з чорнай датай беларускай гісторыі, днём масавых расстрэлаў беларускай эліты ў 37 годзе. У гэты дзень Мікола Статкевіч з паплечнікамі правялі жалобную акцыю каля будынку КДБ, а ў Курапатах прайшла сімвалічная ноч расстраляных паэтаў. Больш за 100 чалавек пад моцным дажджом чыталі вершы расстраляных. От пра гэта ў геранічным і горкім роліку дыялогу герояў Лявона Вольскага Саўкі Дыгрышкі. Эй, Саўка, ці ведаў ты гэта? Прайшла ў Мінску ноч расстраляных паэтаў. У Курапатах адзінаю хваляй мы іхнаю памяць ушанавалі. Мы поедем, комсомол не победим. Не расстанусь с комсомолом, буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом, буду вечно молодым. Эй, Саўка, уявляешь себе, стали у ланцуг люди ля КГБ. Свечки трымали и мошки стояли, на счастье никого не затрымали. А мы поедем, комсомол не победим. Не расстанусь с комсомолом, буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом, буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом, буду вечно молодым. Не расстанусь з камсамолам, буду вечна маладым, спявае Саўка. Шмат хто і сапраўды з ім не развітаўся. На гэтым тыдні «Свабода» абнародавала таемна зроблены відэозапіс у адной з менскіх гімназіяў. Гэты ролік вельмі яскрава характарызуе тых, хто святкуе юбілей камсамолу. Як заганяюць у БРСМ. Антисоветчина какая-то, антибелорусщина какая-то. Что это? Я не хочу спать в БРСМ. Ты еще раз тебе повторяешь. Число – это только возможность, если ты исключаешься из класса, понимаешь? Тогда только мы можем говорить об этом. Что ты хорошо? Не, ну ты так представишь вопрос. А все вступают за 99%, и нас будет за тебя. Да, родители против. Ну, Я ничего не понимаю. 14 лет уже осознанный выбор свой делаете. И все должны понимать, что если сказала Родина, комсомол ответил есть. И мы должны это сделать. Тоже не буду вступать. Что вы говорите? Вроде не надо, есть такое защищать. Как, значит, хотите, вы не хотите, забрали этот билет, взяли в зубы, положили дома на полочку, сидите, заткнитесь. Все. Я уже с вами как со взрослыми людьми говорю. Ну і першае пытанне ў Менск, Франак. Ну вот калі вы вучыліся ў Коласаўскім ліцэі, натуральна вас у БРСМ не заганялі. Але ў войску вот, ну, з ідэалагічным ціскам даводзілася наўпрост сутыкацца. Што вас найбольш уразіла ў гэтым запісу? Мяне ўразіла тое, чаму гэты запіс не з'явіўся раней, таму што такіх сітуацыяў адбываецца вельмі шмат у кожнай школе, у кожным горадзе. Як толькі БРСМ быў створаны, гэта ўжо была чынавенская структура, куды кожнага, хто хацеў зрабіць кар'еру ў спецслужбах, у дзяржаўных органах, проста выслужыцца перад уладамі, абавязкова трэба было прадэманстраваць вось гэтую корку сябра БРСМаўца. Але мяне таксама ўразіла, закранула, і я не даглядзеў відэа да канца, наколькі нахабна
жорстка, цынічна паводзіць сябе і распавядае, аргументуе неабходнасць уступлення ў БРСМ настаўніца сярэдняй школы. Яна не заслугоўвае, на мой погляд, ні педагогам быць, ні ўвогуле мець ніякіх справаў з дзецьмі. Дякую, Франак. Вот у блогу на Свабодзе Ганна Севярынец крыху інакш паставілася да настаўніцы, пры тым, што ёй гідка ўсё гэта было чуць. Яна казала пра тое, што вось пад такім ціскам жывуць гэтыя настаўнікі, што іх проста адбываецца дэфармацыя асобы. Дмітрий, вот гэты ролик веў неверагодную рэакцыю. Былі створаны адмысловыя хэштегі, но вот на момант запісу перадачы это просто сотні тысяч, можа ўжо паўмільёну праглядаў. Як бы вы патлумачылі, чаму такая широкая реакция? Ну, падаецца, все ведаюць ситуацию, якой мы живем. Все ведаюць, што ўлады капіююць эти старыя савецкія ўзоры. Чаму вот такая реакция? Чаму так ён стрэльнуў? Я лічу тому, што была парушаная пэўная тэма табу. Яна была зламаная, таму што, ведаеце, гэта як, напрыклад, сітуацыя некай галівудскай сям'і, вельмі вядомая, якая вось на камерах мы бачым, дзесьці там разам на ўрачыстасцях, все усміхаюцца, абдымаюцца, такія шчаслівыя, дзеткі прыгожыя, і дом прыгожы, адпачываюць на моры, а потым высвятляецца, што муж жонку б'е, або наадварот, што там алкагалізм, наркотыкі, і потым адзін кагосьці там забівае нават, і мы здзіўляемся, як гэта магчыма? Таксама і тут. Мы ведаем, што беларуская школа 1 верасня – гэта вельмі ўрачыстыя лінейкі, якіх сапраўды няма на захадзе. Кветкі прыносяць, настаўнікі абдымаюць, все прыгожа апранутыя, белыя кашулькі, белы верх, цёмны низ. Просто такія эмоцыі прыгожыя. Або 9 траўня ветэранам кветкі, усе шчаслівыя, настаўнікі прыходзяць. І тут мы бачым, як это выглядае знутры. Якім чынам усё гэта здабываецца, скажем так, лаяльнасць вучняў, не здабываецца некай партнёрскасцю, так? А здабываецца менавіта такім чынам. Я звярну увагу, вот, напрыклад, на сайце гэтай гімназіі, так, ёсць з левага боку галасаванка пра самакіраванне. Што дзеці такое самакіраванне? І вось быццам бы это все такая паказуха, дзяцей вучаць прымаць рашэнні, быць свядомымі, там это все гаворыцца так. А насамрэч ім сказалі, камсамол там сказал надо, там все, то есть Родина сказала надо, комсомол ответил есть. Таму вось гэта такая, скажем, пэўнае разваленне это табу і прывяло людзей на наш сайт, на социальные сетки, каб яны паглядзелі, я думаю, там і да мільёна, магчыма, дойдзе гэтых праглядаў колькасць. Дзіма, вот Франак вельмі важную рэч заўважыў. Я здзівіўся, чаму гэты запіс не з'явіўся раней, бо заганялі все гэтыя гады. Як вы мяркуеце, чаму? Чаму ён не з'явіўся раней? Таму што людзі хвалююцца, баяцца за лёс сваіх дзяцей. Вы думаеце, чаму, напрыклад, дагэтуль мы не бачым рэакцыі бацькоў? Ну, прынамсі, публічнай. Я, напрыклад, не бачу, каб бацькі звярнуліся ў следчы камітэт, прынамсі, пра гэта не гаворыцца. Магчыма, штосьці такое адбылося, але яны не контактуюцца, напрыклад, са сродкамі масавай інфармацыі, самі не чутно такой інфармацыі. Гэта азначае тое, што людзі проста баяцца. І гэта зразумела ў Беларусі. Ці шмат мы ведаем сітуацыі, як фальсіфікуюцца выбары, калі такое відэа з'яўляецца? Не, канешне, але мы ведаем, людзі пра гэта прызнаюцца, гавораць адзін другому, і падчас выбару мы самі это бачым, як это адбываецца. Юра, ну вот пераважала такая рэакцыя на гэтае відэо савок. Ну, все ведаюць, што Беларусь савок, так? Але ці той савок, як было за савецкім часам? Які вот гэты савок часоў Лукашэнкі? Наколькі вот гэты ролик гэта адлюстроўвае? Зразумела, это позні савок. І в этом сэнсе, калі вот на святкаванні камсамола, так сказаць, прыгадваюцца, які он там быў энтузіастычны, ну, ён калі і быў энтузіастычны, правда, разам з гэтым і вельмі жахлівым, то ў якіх 20-х годах? А, скажем, 60-е, 70-е, 80-е гады, ну, скажем, маладосць таго ж Лукашэнкі, это быў уже дэкаданс, это быў уже упадак гэтай ідэалогіі і гэтай сістэмы. І в этом сэнсе, вот нават в этом ролике, это вельмі бачна, як вот механізм, як разбураецца сэнс, калі яна з аднаго боку кажа, это Родина патрабуе, вы супраць прэзідэнта, калі вы не ўступіце. Як бы яна апелюе да нейкіх ідэйных рэчаў. Вот. А потом кажа, детки, да вступите вы, покладите эту паперку, так сказать, это ничего не значит. В этом відавочная супярэчнасць. Калі это, як бы, Родина патрабуе, да, калі Родина патрабуе, то навошта Родине фармальная працэдура, пра якую яна сама разумее. І таксама яна
Яна же фактично шчыра кажа: «Дети, ну мне сказали, 99% повинно быть». И то есть вот этот контраст поміж, так бы мовить, квазі-ідейностью и вот этим формализмом. Хотя, насамрэч, я бы тут не казал, ведаете, что это, як часом говорят, пустая форма. Это не пустая форма. Насамрэч, вот менавіта вот эта супярэчнасць у яе выказваннях показывает, что вот это вступление в БРСМ – это присяга. Вы, когда даете присягу, никого не цікавит, что вы там думаете внутри, верите вы в эту присягу. Но сам факт, что вы ее приносите во урочистых, так сказать, умовах, это мае пэўныя наступствы для вас и для державы. Вот. Так что это, конечно, вельми такое горкое и сумное видовище, вот, якое усе поглядели. Ну, да як ви ставитеся до комсомолу? З таким питанням наша кореспондентка звернулася до мінакоў сталага веку на вулицах Менску. Давайте послухаем их отказы. Как и раньше относился, когда я был в комсомоле. Ну, как можно относиться? Это добро, значит? Ну, для кого-то хорошо, для кого-то, может, плохо. Для меня было нормально. Я на тракторном работал, там вступал в комсомол, в армию. Ну, после армии 28 лет я выбыл, все. В партию не вступал. Отлично, сам был комсомолец. Что вы робили в этой организации? Чем занимались? Я был секретарем комсомольской организации на заводе стройматериалов. Добре, а прошу того, что вы удельничали у паседжаннях и выдавали билеты. С чем конкретно занималась организация? Что она робила? Основном сдосы собирала. Сама бывшая комсомолка, конечно, нормально ставлюсь. Вам флаг в руки, молодежь. Чем вы занимались, когда были у комсомоле? Что вы робили? Что я робила? Все, что говорили, то и робила. Ну, какие это были справы? Вот зараз кажут, БРСМовцы допомагають старым людям, там доглядают. Да, тимуровцы тогда были. Ходила в тимуровской команде, помогала старым людям. И печку помогала растапливать, носила дрова. И в огороде помогала. Все было. Я був дотичний, як і всі громадяни тогдашнього часу, але зараз це нека безглуздиця, нека дурнота, як би так повідомив вам. І це якби реанімація цих символів, цих самої цієї організації, це вельми небезпечна і вельми непригожа, так скажем, справа. Бо вогуле я лічу, що комуністичні символи треба вогуле заборонити. Так, як це зроблено в Україні, в Польщі, у цивілізованих країнах. Ну, ось такі розныя адказы. На гэтым тыдні, сустракаючыся з актывам БРСМ, Александр Лукашенко паабяцаў надаць Саюзу пэўныя ўладныя паўнамоцтвы. Но надо определиться и четко дать сигнал нашему обществу, молодежи, чем вы будете заниматься. А органам власти, вот здесь присутствует глава администрации, члены правительства, нам надо, не боясь, честно и откровенно сказать, какой властью мы сможем наделить сегодня молодежь? В чем они могут быть помощниками для государства? В чем мы их будем поддерживать и что для нас неприемлемо? Хоть на уровне закона. Дима, ну якія ўладныя паўнамоцтвы могуць быць? Ну, БРСМовцы сидзяць у гэтых выбарчых камісіях, калі адбываюцца выбары. А все ж, ну реально, якія паўнамоцтвы могуць ім даць? Я лічу, што гэта звычайная фікцыя і такое вот словаблудзе трошечки нават, таму што, ну, большасць чальцоў гэтай арганізацыі это дзеці звычайныя. Вот іх записывалі ім там па 14 гадоў. Хто можа якія паўнамоцтвы даваць дзіцяці 14 гадоў? Натуральна, магчыма, Лукашенко мае на увазе тое, што калі гэтыя людзі вырастуць, яны павінны быць, скажем, кіраўнікамі неких раёнаў, арганізацый іншых вырашаць. І ў гэтым сэнсе ёсць логіка, таму што гэта арганізацыя, яна выхоўвае як бы лаяльнасць да ўлады. Была фантастычная гісторыя чалавека, які напісаў у каментарах нам пад адным з артыкулаў з Баранович. Ён напісаў пра тое, што яго дачка, калі вучылася даецца ў каледжы, там, яны дамовіліся з сяброкамі не ўступаць у БРСМ, але адна зламалася, уступіла. Цяпер дачка, яна тады не ўступіла, вучыцца дзесьці там у Мінску ці працуе, а тая, которая уступіла, зламала як бы прысягу сваім сябрам не ўступаць. Яна зараз працуе, здаецца, ці то загадчыкам ідэалогію Барановича, штосьці такое. Гэта зразумела, што гэтых людзей будуць пазней прызначаць
ва ўладу ідэолагамі, неважна, якім там старшыня райвыканкама, або там нейкі адказны кіраўнік за штосьці, таму што гэта лаяльныя людзі. А ў самой арганізацыі, ну, гэта не... яны ж ведаюць, як набіраюцца людзі туды. Просто так не дасі. Там, напэўна, таксама ёсць нейкая ўласная, яшчэ, ведаеце, вертыкаль, яны глядзяць, хто больш лаяльны, хто менш лаяльны, хто любы загад выканае. Па гэтым прынцыпе іх выбіраюць. Але я не веру ў тое, што БРСМ як арганізацыя грамадская будзе займацца, не ведаю, чымсьці там, акрамя того, капаць бульбу там ці буракі на полі. Это яны могуць рабіць. А Франак, ну вот важно про такую рэч паговорыць. Як вы ўвогуле бы ацэнілі эфектыўнасць моладзевай палітыкі ўлады ў Беларусі? Ну вот на думку некаторых эта эфектыўнасць невялікая. Моладзь жыве ў інтэрнэце, у сацыяльных сетках, а ўлада ім нешта прапануе, ну нават паводле стылю, вот такое вельмі сівой даўніны. З другого боку, гэта вот расце пакаленне, якое чвэрць стагоддзя жыве толькі пры Лукашэнку. Ну вот і тыя людзі, якія не з'ехалі, тыя, што не ў адкрытыя пазіцыі, ну большасць карацей. Вот якая эфектыўнасць? Ці атрымалася ва ўладаў вырасціць сваё пакаленне за гэтай чвэрць стагоддзя? У Лукашэнкі не атрымалася ні вырасціць пакаленне, ні стварыць інстытуцыянальны базіс сваёй уласнай падтрымкі. Я бы параўнаў лёс БРСМ з лёсам Белай Русі. Што як ты яго не круці, каго б ты там не прызначай, колькі мільярдаў не вбухвай у білборды па ўсім горадзе, людзям усё роўна будзе абыякава. І гэта ідэалогія, нягледзячы на ўсё яе знешнюю прыгажосць, гэтыя чырвона-зялёныя плакаты. У мяне свая гісторыя з БРСМ. 10 год назад я ўдзельнічаў у з'ездзе БРСМ. Разам з Міхасем Пашкевічам мы праніклі на святкаванне ў Палац Рэспублікі, адзелі маечкі «Добрае сердце БРСМ» і пасля выступу віцэ-прэм'ера Косінцаў сталі з месцаў і сказалі, што это прафанацыя. І было цікава назіраць, што многія ў зале яны захлопалі. Праўда, потым прыйшло 4 спецназаўцы і янчэўскі, нас вывелі і арыштавалі. Але я зразумеў, што тое бачанне Беларусі, якое прапановвае БРСМ, яно не мае ніякай падтрымкі, і гэтае бачанне адарванае ад моладзевай рэальнасці. І тое самае было ў войску. У войску адразу загадчык па ідэалогіі сабраў салдатаў і сказаў, калі вы хочаце сяржанцкія лычкі і кантракт, то вы павінны быць сябрам БРСМ. І тады людзі некаторыя ў зале, салдаты сказалі, ну тады мне не надо сяржанцкія лычкі. Вось, то бок тут нежаданне падпарадкоўвацца і нежаданне дзяліць гэтае бачанне скрозь прызму БРСМ у Белай Русі, яно мацнейшае, чым нейкі кар'ерны рост, як вось у гэтай жанчыны, пра якую Зміцер распавядаў. Юра, я вот на такую рэч хацела звярнуць увагу, ну, у школах не толькі заганяюць БРСМ, але ў школах пераважна і галасуюць і кіруюць гэтым працэсам, ну, дырэктара, вось такія завучы па выхаваўчай працы, настаўнікі. Ці загону БРСМ і вот выбары, якія забяспечаны, на якія таксама, дарэчы, заганяюць, каб людзі галасавалі. Ці гэта аднаго кшталту з'явы, як вы мяркуеце? Так, вы маеце рацыю, потому что вот і то, і другое на першы погляд выглядае абсурдна. Ну, на што людзей заганяюць на выбары, калі і яўка пішацца, і вынік пішацца. Можа, ніхто не прыйсці, і там Ярмошина скажет, что пришло 80%. А нет. Вот сам по себе факт, что ты туда идешь, это уже есть певная присяга. И тому, вот так бы мовить, хочется, каб это была. Я хотел еще пару слов сказать вот про той ролик, який мы бачили, вот этого, особливо в конце слова этого старого человека, який сказал, что, ну, у наши годы, так сказать, это было, может, еще и ничего, але зараз, ну, это зусім не тое, что трэба. Вот я бы параўнаў, як адбывалася святкаванне, оно таксама адбывалася святкаванне юбілея камсамола ў России и в Беларуси. А у России это таксама было даволі ўрачыста, але, як не парадаксальна, юбілей моладзевай арганізацыі справлялі толькі старыя людзі. То есть всем этим кіравала Валентина Матвиенко, и там были ветераны, моладзевыя рухи пракрамлёўскія в этом не удзельнічалі. То есть там не было такой логики, что вот, маўляў, так бы мовіць, мы нешта рабілі, и вот зараз это наша смена. Нет, мы рабілі, это все было пригожа, але это засталося ў мінулым. В адрозненне ад Беларусі, где, так сказать, Ленин, партия, комсомол, и вот БРСМ это як бы нашчадки комсомола. Так что в этом сенсе Беларусь як бы у пэўным сенсе больш савецкая, чым нават Россия. Ну, вельмі вы важную заўвагу, Юра, зрабілі. Вот я прапаную цяпер паглядзець, як на тое ж самае пытанне, як вы ставіцеся да камсамолу, адказалі маладыя людзі на вуліцах Мінску.
Ничего не ведаю, никак не ставлю. Вот так вот. Все. Чули, что это такое? Слабо. Не знаю, что это такое, вот. И ничего про это не могу сказать. А такую организацию, как БРСМ, чули коли-небудь? Конечно. Ну, вот это спадкаемца зараз уже в сучасной Беларуси. Якое ставление у вас до БРСМ? Ці вы туды уступали? Ці вас, может быть, коли-нибудь просили уступить, ваших сябров? Ну, конечно, все мои одноклассники, все мои сейчас однокурсники, они все в БРСМе. Но я не вступал. Как-то не мой род деятельности это вот. Ну, нормально, но я не комсомолец. Я не комсомолец, в принципе. Я думаю, что раньше оно было, а сейчас его нету. А зараз есть какие-нибудь организации, которые подобные на комсомол? Организации. БРСМ, может быть. Наверное, все, я больше не знаю. Ну, а вы уступили в БРСМ? Да, я вступил. В 11 классе еще. И что? Что вы там робите? Да помогаете старым людям, тимуровцы, что там? В основном мы убираем. Убираем вот площадки. На Динамо Минском стадионе убирали. Вот. Ну, в общем, больше ничего. В школе помогали очень часто. Никак, его же уже нет, я его как-то не застала. Комсомол? Ну, я думаю, это молодежный какой-нибудь представитель, да. Комсомол – это увогуле организация. Ну и комсомолец, это получается тот, кто принимает участие в этой организации. А сам, что делать комсомол, не имею понятия. Какое у вас ставление до коммунистичной молоди? Это так коммунистичной молоди? Это так расшифровывается, комсомол. Ну, я не пропитан идеями коммунизма, поэтому никакого. В БРСМе есть я, но чисто, как говорится, это принудительная мера была, так вот. Вот. Ну, в принципе, эти организации, как вот БРСМ же ходит в комсомол, да, то есть вот БРСМ в некотором плане организации хорошие в том, что они организовывают бесплатные мероприятия, то есть и в некоторые бывают даже увлекательные. Вот один з запытаных сказаў пра тое, што не прапітаны я ідэямі камунізму, і выразна па гэтым пытанні бачна, што ніхто не прапітаны гэтымі ідэямі. Чаму ж тады ўлада вот это святкаванне такое стагоддзя пышна наладзілі? Падаецца, раней не ладзілі. Вот чаго, Юра, як вы мяркуеце? Якая была прычына асноўная? Адно з маіх магчымых, скажем, тлумачэнняў, што тут як бы пэўную ролю адыграў цяперашні міністр адукацыі. Так, понятно, што міністры ў Беларусі асабліва не важные, ясно, хто вырашае. Але тым не менш, в нейкіх дробязях можа і міністр, камуніст, так сказаць, на штосьці паўплываць. Акрамя таго, ну, я думаю, что вот это было, что называется, приурочено до вот этого великого выступу Лукашенки перед моладзю, какие-то новые на кірункі моладзевай палітыкі. И вот в, скажем, тым же выступе Лукашенки было, конечно, адчуванне такое, вот мы губляем моладзь. Она, як бы, нас не разумее. И причем это адбываецца нават тэхналагічна, в тым сэнсе, што, ну, улада цалкам кантралюе тэлебачанне, але моладзь вельмі мала глядзіць тэлебачанне. Моладзь в сваіх інтэрнетах, в сваіх сацыяльных сетках жыве. Вот. И в этом сэнсе, як бы, ну, не так шмат у улады ёсць інструментаў. Адзін з іх, вот, калі мы былі маладыя, это ж неяк працавала, ну, вот, товарищ Ленин плохо ж не придумае, давайте и мы, як бы, тым вот звыклым шляхам, значит, что называется, пойдзем. Магчыма, таму вырашылі вот такое, так бы мовіць, зладзіць, але я не думаю, что это будет тенденция. Умоўно кажучы, летась, позалетась, там 10 гадоў, это ж не святкавалі. Вот прыгадалі, а, да, ну мы былі маладыя, вот у наш час гэта працавала. А што тычыцца вот гэтага часу, в этом сэнсе вельмі цікавае апытанне, ведаеце, тым, што як бы вельмі мало, практычна не было таких катэгарычна негатыўна адмоўных ацэнак, што не, БРСМ это кепска. Ну да, ну так сказать, там могут бесплатный билетик дать, добро, дякуй, там яшчэ штосьці, ну это вот, бачна, что эти люди живут просто в іншым вымярэнні, чем вот эти вот, так сказать, потёмкинские вёскі этого БРСМ, а наконт комсомола шмат адказаў, вы звярнулі увагу, люди, а что это такое, я просто не ведаю.
Пра іншае вымярэнне прагучалі з вуснаў Александра Лукашэнкі абяцанне раздаць зброю. Як калісьці некалькі тыдняў таму былі гэтыя абяцанні, цяпер БРСМаўцаў як бы такія абяцанні. На што яны могуць скарыстаць гэтую зброю? Увогуле, пра што сведчаць такія заявы? Пра якую пагрозу ці пра што гэта сведчыць, Дзіба? Я думаю, што гэта сведчыць толькі пра стан, скажем так, душэўны, псіхалагічна, можа, які-нибудь іншы Александра Лукашэнкі. Потому што мы ведаем, што ў Беларусі чалавека могуць пасадзіць за 5 патронаў на некалькі гадоў, а тут он зброю збіраецца раздаваць. Ніхто, конечно, нікому не будзе зброю даваць, дзе ён яе возьме. Па-другое, даваць зброю людзям, якія не умеюць страляць, это злачынства ўвогуле. Для гэтага павінна быць армія, ці прафесійная, ці дзе там такая, як у Беларусі, дзе іх павінны вучыць страляць, не ўсіх вучаць нават. Это звычайна такое зноў словаблудзе, на мою думку. Таму што гэта арганізацыя 14гадовых дзяцей не павінна ўвогуле удзельнічаць, скажам, у вайне, калі, не дай Бог, такая калісьці будзе любы канфлікт. Па-другое, вось Юрый гаварыў, і людзі там казалі, як бы яны так абыякава ставяцца да этой арганізацыі, яны абыякава ставяцца і да апазіцыйных арганізацый, бо іх ужо амаль не існуе, фактычна не існуе, і да прадзяржаўных. Гэтыя людзі жывуць сапраўды ў сваім нейкім вымярэнні. Яны цікавяцца як бы павышэннем некага там свайго статусу, матэрыяльнага, яны адпачываюць, жывуць, таму што жывуць сёння і тут. Ім не цікава займацца гэтымі ўсімі справамі. І такія людзі і па вялікім рахунку, мне падаецца, нават не возьмуць зброю ў рукі, таму што нема матывацыі ў гэтай арганізацыі, бо там все робіцца з-пад палкі, мы это па гэтым відэа бачым. Таму зразумела, што гэта звычайныя словы, як скарына ў Піцеры ці штосьці іншае. Франак, ну вот на ноч забітых паэтаў, ноч расстраляных паэтаў Курапатаў, вот як і на сёлетнія дзяды прыйшло даволі нешмат людзей, у тым ліку няшмат і моладзі, калі так у працэнтах глядзець. БРСМ афіцыйна, сотні тысячаў сяброў, але выглядае, што многія сфотаграфаваліся на пасведчанні і забыліся пра яго, як вот і прапаноўвала заўуч Менскай гімназіі. Так за кім будучыня ў Беларусі? Вот за тымі, хто быў у Курапатах, за тымі, хто спяваў з Лукашэнкам «Жила бы страна родная», ці за тымі, хто все ж запісаў і дапамог абнародаваць гэты запіс пра тое, як заганяюць у БРСМ? Я не здзіўлюся, калі ёсць такія людзі, якія былі на БРСМаўскім дні вышыванкі і суботніку, а потым прыйшлі, пераадзеліся, пераапрануліся і прыйшлі на ноч расстраляных паэтаў. Таму што сапраўды БРСМ для многіх гэта кар'ера, частка працы, школьная абавязалаўка, а значэнне гадавіны расстрэлаў, шэсця на дзяды гэта ўжо душа, гэта покліч душы. Таму я думаю, што будучыня за тымі, хто верыць у Беларусь, хто памятае гісторыю, хто шчыра любіць беларускую мову, такіх, магчыма, шмат і сярод сяброў БРСМ, але у гэтым БРСМ яны проста сябе не бачаць, не знаходзяць, таму у яго і няма ніякай будучыні ў гэта БРСМ, назавіта яго Белая Руссю, ці як інакш і не будзе. У працяг вашай думкі я хацела б згадаць гісторыю Ярася Лукашевіча, які быў актывістам БРСМ, а потым пайшоў і стаў кіраўніком моладзі БНФ. Ну, это вот таксама такі выразны прыклад. 29 кастрычніка свядомыя людзі сумавалі, прыгадвалі забітых, закатаваных. А для тых, для каго гэтая дата свята, слова «свядомыя» стала лаянкай знявагай. Вышварны гонар быць несвядомым жывёлай ці вінцікам. Пра сэнсы слова «свядомыя» у перадачы па-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Беларускае слово «свядомы» нечакана часта пачалі ўжываць інтэрнэт-каментатары пэўнага палітычнага кірунку і так званыя троллі. С какой радости в пока братской Белоруссии эти свядомые скачут со своими русофобскими лозунгами? Негативное значение, агрессивный тон. Журналисты «Свободы» спытали Менчуков на улице, а что для них означает слово «свядомые»? Наверное, никак. Дело в том, что я не учила в школе белорусский, я не местная была в то время. Але такі адказ быў адзін. Все ж таки куды часцейшыя былі дастаткова сур'ёзныя і грунтоўныя фармулёўкі. Чалавек свядомы, які разумее сябе ў гэтым свеце. Той, які сазнае, што вакол яго адбываецца, той, які вельмі успрымае рэчаіснасць, глядзіць на свет не праз ружовыя акуляры. Свядомы это чалавек адукаваны, які добра разумее сённяшнюю ситуацию, разбирается в внутренней и внешней политике.
Чуеце? Само слово «свядомы» служыць пазітыўным триггерам, які, па-першае, дапамагае пераключыцца на натуральную беларускую мову, а па-другое, на сур'ёзныя разважанні. Слово «свядомы» з варыянтам «сведамы» вядомае, даруйце за міжвольны калямбур, беларускай мове спрадвеку. Скажам, Скарына яго ўжываў у значэнні, зноў жа, вядомы, а таксама гатовы да выпрабаванняў. Слово «сведам'е» у таго ж Скарыны азначала сведчанне, сумленне, веданне. Часта у бок прадходзяць злыя рэчы, унягда грызець сведам'е, то бок грызе сумленне. Значыць, свядомы ў Скарыны чалавек надзелены сумленнем. А што значыць адстойваць нешта свядома? Зноў звернемся да Мянчукоў. Добрасэнсовасць, за што ты змагаешься, можа нават добра уяўляць нейкія наступствы твайго змагання, тое, на што ты можаш пайсці, што згубіць, што атрымаць. Отказным за твои деяния подчас змагання. Понимать, что это людям нужно, что это нужно мне, что это хорошо. Штосьці, напэўна, стараецца зрабіць дзеля падтрымання самога сябе, сваёй духоўнасці, развіцця і развіцця сваёй краіны. Калі ён, канешне, любіць гэта. Калі свядома любіць сэрцам, так і душой. Гэта ёсць свядомасць. У сучасных гаворках слово «свядомы» азначае справядлівы, разважлівы. Вось прыклад. Твой бацька быў свядомым чалавекам, запісаны ў жылічах Мастоўскага раёну, але такіх прыкладаў поўна па ўсёй Беларусі. У літаратурнай мове слова асабліва пашырылася ў 20 стагоддзі. Вот працытую вам газету «Беларуская крыніца» віленскую, 1926 год, курс этыкету для сведамых беларусаў. Шмат каго інтарэсуе, што павінны сведамыя беларусы казаць пры прывітанні і развітанні. Вось жа, спатыкаючыся, беларус найчасцей кажа, як маешся, як маецеся, як здароўе, здароў і гэтак далей. А як ужывае слова «сведамы» кіраўнік дзяржавы, чалавек, дарэчы, родам з беларускай вёскі? Усебеларускі народны сход, 2006 год. Когда-то загубили эти свядомые, которые сегодня стремятся к власти. Нет, проект загубили на МТЗ. Так же было? Слово «свядомыя» тут свядома ўстаўлена ў расейскамоўны кантэкст. Значыць, свядомыя ў вусных прамоўцы – гэта нейкія беларускамоўныя грамадзяне, якія ўсяляк перашкаджаюць яму і народу. А сучасны тлумачальны слоўнік беларускай мовы, дарэчы, цалкам афіцыйны, дае наступнае яго, это слова, значэнне, якому ўласцівая свядомасць, разумны, асэнсаваны, здольны мысліць і разважаць, перакананы ў правільнасці сваіх поглядаў і дзеянняў, які дзейнічае наўмысна. Як бачым, няма ніякага радыкалізму, фанатызму, усе значэнні станоўчыя і характарызуюць, вот гэта важна, перадусім актыўнага суб'екта, а не пасіўны аб'ект. Спытаймася і ў нашых вулічных рэспандэнтаў, добра гэта ці кепска быць свядомым. Такая рыса характеру человека, якая необходна любому в этой краине. Нет, я думаю, что это хорошо. Это, и воспитание, и ум человека, и его сознание. Конечно, зразумело, что добро. Добра ці дрэнна, вы пытаетесь? Я думаю, што кожны вырашае сам для сябе. Калі ты ўжо абуджаная воля, абуджаны розум, і калі ты ідзеш з пэўнымі думкамі па жыцці, з пэўнымі перакананнямі, то ты не маеш права ўжо збочыць з гэтага шляху, з гэтай дарогі, таму што ты выбраў яе. Што ж тут дадаць? Усё сказалі самыя людзі. Будзьма свядомымі. Карыстаймася спрадвечнымі беларускімі словамі ў іх натуральным значэнні. У гісторыі дух все ж перамагае сілу, і свядомасць мацнейшая за несвядомасць. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Дмітрыем Гурневічам, Юрыем Дракахрустам і Франыкам Вячоркам думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.